Ярослаўскім княствам валодаў князь Іван Юрыевич з роду Альгерда. І былі ў яго дзве дачкі – Ульяна і Анастасія. Што б не казалі пра залежнае становішча жанчыны ў старыя часы, княства адышло па смерці князя якраз Ульяне. На долю Анастасіі выпаў шлюб, шчаслівы, але кароткі. Пісьмовых сведчанняў наконт дакладнага году нараджэння Анастасіі не існуе. Гісторыкі бяруць за адлік 1490 год, калі Анастасія ўзяла шлюб з князем Слуцкім і Капыльскім Сямёнам Міхайлавічам. Замуж у той час дзяўчат аддавалі гадоў у 14-16. Гісторыя шлюбу ў 15 стагоддзі рэдка супадала з гісторыяй кахання. Анастасіі пашчасціла. Ейны будучы муж таксама паходзіў з роду Альгерда. Як і Анастасія, Сямён згубіў бацьку ў 10 гадоў. Праўда, у іншых варунках. Слуцкі князь Міхал Алелькавіч быў прызнаны дзяржаўным злачынцам за арганізацыю замаху на вялікага князя літоўскага Казіміра. Яго жыццё скончылася на пласе. Да паўналецця Сямёна удовая княгіня вяла ціхае жыццё, але прыйшоў час шукаць жонку для сына. З аднаго боку, гэта было проста. Шляхетных родоў хапала, землі засталіся пры сям'і. З іншага, людзі памяталі, што слуцкія князі ў апале. Ганна мусіла знайсці такую нявестку, якая не стала б упікаць Сямёна за бацьку здрадніка. Тады і згадала пра пляменніц з Мсціслаўя. Выбар спыніўся на Анастасіі. Яна прыняла прапанову, ведаючы, што на гэта можа гневацца вялікі князь. Па іроніі лёсу, праз пару месяцаў пасля вяселля ён памёр. Тут і прыдаліся крэўныя правы Сямёна. Ён адкрыта заявіў пра сябе як пра кандыдата на княжанне, і праваслаўная шляхта яго падтрымала. У тых выбарах перамог Александр Ягеллон, затое Сямён вярнуў аўтарытэт сям'і. З нашчадка дзяржаўнага злачынцы ён стаў другой па значнасці асобай краіны. Якім шчаслівым магло быць іхняе жыццё, калі б не войны? За 13 гадоў шлюбу яны нарадзілі 3 дзяцей. Першым быў Юрый, названы гэтак, напэўна, у гонар дзеда Анастасіі. Потым 2 дачкі – Тацяна і Александра. У час татарскіх набегаў, калі муж быў яшчэ жывы, Анастасія выходзіла побач з ім на сцены замка і трымала аблогу. Калі ж трагічная выпадковасць забрала мужа, Анастасія гэтаксама са зброяй у руках адстойвала незалежнасць княства. Фонам таго часу былі 2 рэчы. Першая – набегі крымскіх татараў, ад якіх пакутаваў поўдзень княства кожнае лета. Другая – палітычныя інтрыгі. Анастасія зведала на сабе наступствы таго і другога. Пачнем з таго, што за 13 гадоў шлюбу яна не так часта бачыла мужа. Сямён бараніў не толькі ўласны замак, але прыходзіў на дапамогу суседзям. Найчасцей адбівалі палонных. Першы набег здарыўся ў 1502 годзе. Татары перайшлі Прыпяць і рабавалі вёскі па левым беразе ракі. Войска пад камандаваннем князя Сямёна іх разбіла. І ўжо праз пару месяцаў 6000-е войска татар падышло да Слуцка. А войска веў баты Гірэй, сын крымскага хана. Татары ўзялі горад, але большасць жыхароў паспела схавацца ў замку. Татары спрабавалі ўзяць замак, але сустрэлі такі супраціў, што спынілі штурм. Замест гэтага пайшлі рабаваць ваколіцы і дайшлі ажно да Койдынава, цяперашні Дзяржынск. Набралі палонных, коней і вярнуліся ў Крым. Амаль год да наступнага лета Слуцк рыхтаваўся да новага нападу і не прагадаў. На лета крымчакі спалілі на Свіж, Клецк і Навагрудак і зноў сталі пад Слуцкам. Гэтым разам князь Сямён быў у ад'ездзе, і абарона цалкам лягла на плечы Анастасіі, якая да ўсяго была яшчэ і цяжарная. Апрануўшы даспехі, яна вывела войска ў поле. Ворагаў адкінулі ад сценаў горада. Князь нагнаў іх ужо Прыпяццю. Разгром поўны, палонных адбілі. Па традыцыі баты Гірэй наведаўся пад Слуцк яшчэ раз, напрыканцы лета. Цяпер татары спрабавалі падпаліць горад. І зноў нічога не атрымалася. Святкуючы перамогу, случане яшчэ не ведалі пра бяду, што прыйшла з татарамі. Хутка княства ахінула эпідэмія халеры. Загінулі многія. І сярод іх муж Анастасіі. Ён памёр, маючы крыху больш за 30 гадоў. Існуе яшчэ адна версія. У час эпідэміі, прыкрыўшы злачынства халерай, яго атруцілі палітычныя ворагі. Так ці не, Анастасія засталася з 3 дзецьмі, паўразбураным замкам і знясіленым у хваробе княствам. Яна не губляла часу. Па-першае, заручылася падтрымкай шляхты. Не ўсе былі гатовыя прызнаць уладу жанчыны. Па-другое, запрасіла на службу прафесійнае наёмнае войска. Яшчэ ў жалобе, не прыйшло і года, яна ўпершыню самастойна бараніла гор. Гэтым разам баты Гірэй прыйшоў не адзін, з братам. А войска іх налічвала, страшна сказаць, 20 000 чалавек. Калі татары зноў адступілі, Анастасія не спяшалася святкаваць перамогу. І правільна зрабіла. Бо татары спыніліся пад Клецкам і разбілі там лагер. Адтуль невялікія атрады выходзілі ў рэйды па землях Анастасіі. Пра падзеі таго лета пісаў нават Мацей Стрыкоўскі.
галоўны хранікёр 16 стагоддзя ў ВКЛ. У вершах яго аказалася пра мудрае кіраўніцтва Анастасіі. А надалей адбыліся падзеі адначасова драматычныя і камічныя. Драматызм у новых выпрабаваннях, камізм у нечаканым збегу абставінаў. Справа ў тым, што жалоба па мужу ішла на скон, а княгіня была яшчэ маладая, і многія паглядалі на яе з намерамі улюбнымі, на яе і на ейныя землі. Сярод такіх ласак быў знаны круцель Міхал Глінскі. У 1508 годзе ён завітаў у Слуцк з багатымі дарамі і цэлым войскам сватоў. Пышная багатая працэсія. Глінскі ў росквіце сілаў, зайздросны жаніх, да таго ж даўно знаёмы Анастасіі. Яна адмовіла. Але Глінскі відавочна не разумеў слова «не». Замест таго, каб з ходнасцю адступіць, ён вырашыў узяць Слуцк і ягоную правіцельку сілай. Цяпер ужо войскі Глінскага штурмавалі горад. Анастасія адказвала гарматным агнём. Летапісы згадваюць, што раз'южаны Глінскі з помсты папаліў Капыль, Тураў і нават Мазыр. Што тут скажаш? Добра, што Анастасія за яго не пайшла. Гонар маці і спачылага бацькі абараніў у рэшце-рэшт Юрый, яшчэ непаўналетні, але ўжо дарослы княжыч. Праз таемны ход Юрый з атрадам слуцкіх ваяроў зайшоў у тыл войска Глінскага і нечакана ўдарыў. Глінскі адступіў. Вось тут і камічны бок сітуацыі. Клін выбіў клін, войска Глінскага адпужнула татараў. Больш Анастасія і Міхал не бачыліся. Ён увогуле кепска скончыў. Спрабаваў падняць мяцеж. Збег у Масковію, служыў Васілю III і згінуў у турме. Вайсковыя справы Анастасія перадала сыну. Юрый быў неспакойны хлопец і рваўся ў бой. Асабліва злавалі яго татары, што не дзіўна. Адзін раз ён разбіў іх пад Кіевам. Праз пару гадоў падоршай княгіня спрабавала ўтрымаць яго дома праз нявестку і на гэтую ролю абрала дзяўчыну з Радзівілаў. Не дапамагло. Перад смерцю Анастасія паспела адбудаваць замак і горад, уладкаваць жыццё старэйшай дачкі. Выдала замуж за гетмана Канстантина Астрожскага. Вечны супакой Анастасія знайшла дома, у мірны час, не дажыўшы да 60 гадоў. Верагодна, Анастасія Слуцкая стала правобразам Гражыны, пра якую пісаў Адам Міцкевіч. Таксама рысы княгіні і нават асобныя моманты ейнага жыцця заўважныя ў былінах пра смелую ваярку Анастасію Мікулічну. А ў слуцкім праваслаўным манастыры яшчэ на пачатку 20 стагоддзя побач з абразамі віселі партрэты князя Сямёна і княгіні Анастасіі. Іх случайна ўважалі нароўні са святымі.